Трагедыя на Беларускалі, рэкордныя кошты на выпускныя і дні цвярозасці ў Беларусі. Пажары ад маланак і на выходныя нас зноў чакаюць залевы і рэзкія ваганні тэмпературы. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. У чацвер 11 чэрвеня ў Гарадзенскай вобласці разгул непагадзі прывёў да двух сур'ёзных пажараў. Раніцаю каля вёскі Рыбніца маланка ударила проста ў дачны будынак. Жанчына-відавочца бачыла момант удару, пасля якога дах дому імгненна ахапіла полымя. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў патушылі пажар, але агонь цалкам знішчыў пакрыццё і перакрыцці будынку. Днем падобнае здарэнне зафіксавалі ў Іўеўскім раёне, у вёсцы Вігушкі. Там ад удару маланкі загарэлася гаспадарчая пабудова на прыватным падворку. Ратавальнікі таксама зліквідавалі пажар, аднак дах згарэў цалкам. На шчасце, у абодвух выпадках абышлося без пацярпелых. Прадпрыемства Белтэхагляд апублікавала трывожную статыстыку. Станам на пачатак чэрвеня 2026 года больш за 52% зарэгістраваных у краіне аўтамабіляў не маюць дазволу на ўдзел у дарожным руху. Гэта амаль 2,5 мільёны машынаў. Нават калі улічваць толькі той транспарт, які выязджае на дарогі штодня, без тэхагляду застаюцца ад 30 до 40%. Сітуацыя з абавязковым страхаваннем таксама сумная. Хоць аформленых полісаў крыху больш, чым выдадзеных дазволаў на рух, каля 1 700 000 аўтамабіляў усё роўна застаюцца незастрахаванымі. Кіроўцы часцей плацяць за страхоўку, баючыся фінансавых стратаў пры аварыях, але пры гэтым цалкам ігнаруюць тэхнічны стан аўта. Нагадаем, за язду без тэхагляду, што цяпер фіксуюць і дарожныя камеры, пагражае штраф да 135 рублёў. Каб стымуляваць кіроўцаў, з траўня ў Беларусі нават дазволілі купляць падарункавыя сертыфікаты на праходжанне тэхагляду. У Салігорску высвятляюць абставіны смяротнага здарэння на прадпрыемстве Беларуськалій. Трагедыя адбылася 11 чэрвеня на рудніку 3-га рудаўпраўлення. На глыбіні 620 метраў падчас увядзення дзвярной солебетоннай перамычкі яна разбурылася. У выніку абвалу смяротныя траўмы атрымаў 50-гадовы мацавальнік рудніку. Яшчэ 2 чалавекі пацярпелі і былі шпіталізаваныя. Цяжкія траўмы атрымаў 34-гадовы трактарыст, а 18-гадовы навучэнец горна-механічнага каледжу, які праходзіў на прадпрыемстве практыку, атрымаў траўму нагі. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за парушэнне правілаў бяспекі горных работ, што пацягнула смерць праз неасцярожнасць. На месцы працуюць эксперты, вынятая дакументацыя, што датычыць аховы працы. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю знайшло новыя спосабы, як стымуляваць купляць айчынныя тавары. Па выніках першага квартала доля беларускай прадукцыі на ўнутраным рынку ўжо вырасла да 54%. Паводле чыноўнікаў, павялічыць продаж трыкатажу, касметыкі і аўтамабіляў удалося за кошт карэктавання цэнавага рэгулявання. Цяпер улады плануюць задзейнічаць турыстычную сферу. Марк прапануе залучыць у рэгулярныя экскурсіі па Менску наведванне першага нацыянальнага гандлёвага дому. Падобную практыку прасоўвання лакальных брэндаў плануюць укараніць і ў Магілёве, дзе мясцовыя вытворцы збяруцца на адной буйной гандлёвай пляцоўцы. Як то кажуць, шопінг замест экскурсіяў. Сёння, як мінімум, у 99 гарадах і раёнах Беларусі абмежаваны продаж алкаголю ў сувязі са школьнымі выпускнымі вечарамі. Мясцовыя ўлады ўводзяць такія дні цвярозасці рэгулярна, тлумачачы іх прафілактыку правапарушэнняў. Аднак эксперты моцна сумняюцца ў эфектыўнасці падобных захадаў. Як азначаюць былыя праваахоўнікі і нарколагі, аднадзённыя абмежаванні абсалютна не ўплываюць на крымінальную сітуацыю. Спіртное для святаў людзі купляюць загадзя, а раптоўныя забароны толькі стымулююць падпольны гандаль і рост спажывання небяспечных сурагатаў. Праблема мае сістэмны характар. Паводле апошніх міжнародных даследаванняў часопісу Lancet, Беларусь уваходзіць у лідары паводле ўзроўню алкагольнай смяротнасці ў свеце. Сусветная арганізацыя здароўя падкрэслівае, што замест фармальных забаронаў эфектыўна працуюць толькі доўгатэрміновыя эканамічныя захады. Павышэнне акцызаў, поўная забарона рэкламы і даступная псіхалагічная дапамога, якая ў Беларусі пакуль застаецца карнай і стыгматызаванай. Таксама сёння для амаль 59 000 беларускіх 11-класнікаў праходзяць выпускныя вечары. Пакуль улады ладзяць ідэалагічна кантраляваныя імпрэзы на буйных хакейных арэнах, бацькі ў соцсетках абураюцца каштарысамі збораў.
Сёлета рыхтаванне да свята каштуе для сям'і ад 500 до 2500 рублёў. Набыццё сукенкі ці гарнітура, абутку, а таксама б'юці-паслугі патрабуюць такіх выдаткаў, што некаторыя бацькі вымушаныя браць спажывецкія крэдыты. Яшчэ некалькі соцень рублёў з вушня ідзе на агульныя патрэбы, фотоальбомы, школьныя банкеты. Пішыце ў каментарах, колькі вы ў гэтым годзе выдаткавалі на выпускны вечар. Сёлета 1 верасня за школьныя парты сядуць каля 82 тысячаў першакласнікаў. Як паведамілі ў Міністэрстве адукацыі на пачатку прыёму дакументаў, гэта амаль на 30% менш у параўнанні з 2021 годам. Незалежныя эксперты звязваюць такое рэзкае падзенне з устойлівым зніжэннем нараджальнасці і маштабнай хваляй міграцыі. З 2020 года краіну пакінулі да 600 тысячаў чалавек. Паралельна скарачаецца і колькасць дашкольнікаў. Улады вымушана прызналі праблему на ўзроўні новай дзяржпраграмы. Аднак фактар масавага выезду маладых сем'яў за мяжу ў ёй па-ранейшаму ігнаруюць. У пункце пропуску Беняконе на беларуска-літоўскай мяжы будуць праходзіць працы ў рамонце асфальтабетоннага пакрыцця 12 і 13 чэрвеня. Пра гэта паведамляе Дзяржаўны мытны камітэт. Адзначаецца, што працы планавыя, але гэта можа адбіцца на хуткасці руху транспартавых сродкаў, што будуць ехаць праз гэты пункт пропуску. Просім улічваць гэтыя абставіны пры планаванні перасячэння беларуска-літоўскай мяжы, піша Дзяржаўны мытны камітэт. Праз пункт пропуску Беняконе могуць праязджаць аўтобусы, грузавыя і легкавыя аўтамабілі. Белгідрамет абвясціў на суботу 13 чэрвеня памаранчавы ўзровень небяспекі. Уначы Менскую і Віцебскую вобласці, а таксама сталіцу накрыюць моцныя дажджы. Месцамі чакаюцца навальніцы са шквалістым ветрам. Пры гэтым краіну падзяліў рэзкі тэмпературны кантраст, калі ў Менску і на паўднёвым захадзе тэрмометры паказваюць каля плюс 12-13 градусаў, то на ўсходзе зусім іншае надвор'е. У Мсціслаўлі і Касцюковічах спякота дасягае плюс 28-29. У нядзелю і панядзелак дажджлівая непагадзь захаваецца па ўсёй краіне. Будуць грымець навальніцы, а максімальная дзённая тэмпература складзе ад плюс 14 да плюс 21 градуса. На гэтым сёння мы ставім кропку, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.